соседей не любил Николай, когда Наполеон. Да, это вот такой музей. Его маёнтак был. І сёння вас будзе не проста магчымасць акунуцца в духовны творчы свет гэтага вялікага чалавека. Сёння вы пазнаёміце з членамі сям'і, з дамачадцамі, якія пражывалі ў гэтай сядзібе, і ўбачыце прыкладны інтэр'ер сядзібы канца 19 стагоддзя. Менавіта тут, у гэтым месцы, 11 лютага 1807 года і нарадзіўся Наполеон Орда. Тут ён зрабіў свае першыя крокі. І адсюль ён выйшаў вялікі свет. Для того, каб атрымаць адукацыю, каб прайсці, праехаць па свету, все гэта замаляваць у сваіх малюнках, пакінуць нам сваю спадчыну, праславіць не толькі сваё імя, свой род, но і нашы варцевічы. Таму што варцевічы належалі ордам, пачынаючы яшчэ 17 стагоддзя. А вось як выглядала сядзіба пры жыцці Наполеона Орды, сёння нам даюць магчымасць убачыць яго малюнкі. Так як вы ведаеце, ён быў мастаком архітэктурнага пейзажу і сваю сядзібу тут в урочышчы Чырвоны двор ён замаляваў 3 разы. І зараз у гэтым холе у вас ёсць магчымасць убачыць 2 копіі, якія зроблены з яго працы. Вось так выглядала сядзіба, калі Наполеон Орда вярнуўся з Парыжу. І свайму давняму сябру Ігнацію Дамейка ён напісаў: «Я вярнуўся на сваю радзіму, каб замаляваць рэшткі былой славы і цывілізацыі. Тут было 16 пакояў, 3 пакоі мансардныя. Да сядзібы вела вялікая ліпавая алея. Быў вялікі фруктовы сад, парк, агарод, сажалкі і вялікая колькасць гаспадарчых пабудоў. Так вось тут, у гэтай сядзібе, Наполеон Орда жыў до 1866 года. А вось так сядзіба выглядала праз 15 гадоў, у 1875 годзе, калі ордам яна не належала. І апошнія гаспадары, якія пражывалі ў сядзібе ордаў, гэта былі палеалогі. І была сядзіба до 1943 года. У 1943 годзе, са слоў мясцовых жыхароў, тут адбыўся пажар. І яна была поўнасцю знішчана агнём. Усё, што засталося ад яе, гэта толькі рэшткі падмурку. І толькі ў 2004 годзе мы афіцыйна праводзім раскопкі радавой сядзібы, а ў 2009 пачынаем яе аднаўляць. Першых сваіх наведальнікаў сядзіба ўжо як музейная установа прыняла 26 лістапада 2021 года. Як вы бачыце, мы зусім яшчэ маладая музейная установа. А зрабілі мы гэта дзякуючы малюнкам Наполеона Орды, таму што гэта была адзіная крыніца, да якой можна было звярнуцца, як убачыць, як выглядала сядзіба ў той час. Дзякуючы матэрыялам раскопак 2004 года. І асноўны дакумент, які лёг в аснову аднаўлення, гэта інвентарнае апісанне сядзібы Орда, якое было складзена ў 1835 годзе і захавалась у Гродненскім архіве. Толькі, на жаль, мы не ведаем, якія пакоі былі пры жыцці Наполеона Орды, таму што ў гэтым дакуменце яны значацца пад нумарамі. Толькі вось гэты пакой, ён значыцца як сені, а далей пакой 1, 2, 3 і 15. На жаль, мы не ведаем, якія інтэр'еры былі пры жыцці Наполеона Орды. Сёння вы ўбачыце, гэта прыкладны інтэр'ер сядзібы канца 19 стагоддзя, і гэта ўжо мастацкія і навуковыя канцэпцыі. Але негледзячы на гэта, усё роўна у вас сёння будзе неверагодная магчымасць акунуцца ў той час, у тую эпоху, таму што ў нас у экспазіцыі няма навадзела. У нас прадметы 17 і 19 стагоддзя, якія прадстаўлены ў нашай экспазіцыі. На той момант, калі мы адчынялі сядзібу, усё гэта была калекцыя аднаго чалавека, калекцыянера, рэстаўратара з горада Мінску Мікалая Мікалаевіча Сечка. На той момант мы яго гэта все арендавалі з умовай, што будзем па крышачку выкупляць. Но на сённяшні дзень вельмі прыемна, што ўсё, што вы ўбачыце, гэта ўжо наша маёмасць, нашы фонды. І на сённяшні дзень 16 пакояў, 12 у нас знаходзіцца экспазіцыя. Пакой называецца Вялікая зала. Магчыма, тут праходзілі балы, магчыма, тут маці Наполеона Орды, гэта гаспадыня сядзібы Юзефіна Бутрымовіч, альбо сам Орда прымалі важных гасцей. Тут мы бачым прадстаўнікоў таго часу, гэта шляхта, сярод іх і ёсць вялікі наш зямляк Наполеон Орда. Вось гэта былі людзі, дэвізам жыцця, у якіх былі словы. Яны гаварылі: славу айчыне, сэрца жанчыне, а гонар нікому. І зараз мы з вами з гэтага пакою пачнем знаёміцца з прыкладным інтэр'ерам сядзібы канца 19 стагоддзя. Звярніце ўвагу вось на гэтую шафу крэдзенс. Негледзячы на тое, што яна зроблена з масіва дуба, якой высокай якасці тут разьба.
А рэзаць па дубу было вельмі цяжка, таму што дуб не толькі цвёрды, ён яшчэ і крашыцца. Таксама звярніце ўвагу, як упрыгожвалі прадметы мэблі таго часу. Тут не проста асобныя элементы, тут мы бачым цэлыя сюжэты з Бібліі. І зараз у нас будзе магчымасць убачыць самы рэдкі, самы дарагі і самы цвёрды матэрыял – гэта эбенавае дрэва. Альбо яшчэ яго называюць чорнае дрэва. З эбенавага дрэва мэблю не рабілі. Рабілі вось такія накладкі, якія служылі упрыгожваннем, і рабілі яшчэ статуэткі. Таксама звярніце ўвагу, якая разнастаронняя тэматыка служыла ўпрыгожваннем, ад тэматыкі расліннай да антычнай і міфалагічнай. І зараз у вас будзе магчымасць яшчэ ўбачыць унутраную частку шафы і пераканацца ў тым, што на самай справе мэблю тады рабілі на вякі, і не толькі эстэтычны бок, але і практычны заўсёды прысутнічаў. Вось эту шафу мы называем шафа сакрэцікам. На першы погляд, здаецца, нічога тут незвычайнага няма. Ну вось гэта досачка падымаецца. І вось тут мы бачым такія шуфлядкі, дзе можна было штосьці заховаць. І ўсе музеі паказваюць, таму калі ў другіх музеях будзеце бачыць падобныя шафы, то ведаеце, што вось такі сакрэцік ёсць. І тут таксама ўнутраная частка мы бачым палічку, і пад палічкай таксама вось такая шуфлядка. Калі браць дасловна перавод шафа крэдзенс, то яна пераводзіцца як шафа для захоўвання посуду. І першапачаткова вось такія шафы крэдзенсы, яны прызначаліся в сядзібу в такія пакоі, як буфетная альбо сталовая. Але з цягам часу яны ўтрацілі сваё першапачатковае прызначэнне. Вядома, што было два браты, Васка і Юхна, якія не змаглі паміж сабой раздзяліць спадчыну, пасварыліся. І гэтым самым раздзялілі вось гэты вялікі род на прадстаўнікоў чорных і белых ордаў. Вось гэта галіна чорныя, а ўсе астатнія белыя. Не звяртайце ўвагу на колер рамак. Вось тут мы бачым Наполеона Орду, ён адносіўся да белых ордаў. Гэта яго бацькі, Міхаіл Орда, Юзефіна Бутримович. Партрэта бацькі нідзе в ніякіх крыніцах мы не знайшлі. Ён вельмі рана пайшоў з жыцця. Але вядома, што Міхаіл Орда быў інжынерам-фартафікатарам. Ён будаваў дарогі і ваенныя збудаванні. І вельмі захапляўся Бонапартам Наполеоном. Вот адсюль такое незвычайнае для нашых мест імя Наполеон. А вось маці Наполеона Орды Юзефіна Бутримович была з вельмі багатага, вядомага роду на Піншчыне Бутримовичаў. Яна была адзінай дачкой Крысціны Лякшырмы і Матэуша Бутримовича. Так вось вядома, што 25 лютага 1799 года яна выходзіць замуж за Міхаіла Орду, дарэчы, удаўца. У яго гэта быў другі шлюб. Першая жонка памерла, дзяцей у першым шлюбе не было. І пераязджае жыць з Пінску сюды ў Варацевічы. І яшчэ вядома, што яна прывезла сюды вельмі вялікі пасаг. У іх сям'і нарадзілася 5 дзяцей. Атрымліваецца, Наполеона Орды было 3 старэйшых сястры, Юзефіна, Караліна, Эмілія, і малодшая Гартэнзія, якая нарадзілася на наступны год пасля Наполеона Орды ў 1808 годзе. У гэтым жа 1808 годзе памірае іх бацька Міхаіл Орда. Наполеон Орда не памятаў яго свайго бацьку, яму яшчэ не было 2 гадоў, калі Міхаіл Орда пайшоў з жыцця. Таму клопаты пра сям'ю, пра гаспадарку, пра дзяцей леглі на плечы маці Наполеона Орды Юзефіны Бутримович. Наполеон Орда атрымлівае добрую пачатковую адукацыю тут в сядзібе ад маці, плюс яшчэ і музычную адукацыю, таму што Юзефіна Бутримович была добраадукаваная жанчына. Яна валодала замежнымі мовамі, была добрым. Хочу сказаць, што нас вельмі палюбілі маладыя, якія прыязджаюць до нас у час свайго вяселля, каб у нашых інтэр'ерах зрабіць фотасесію. Ну а партрэтная ў той час гэта быў адзін з асноўных, абавязковых, неабходных пакояў любой сядзібы. Гэта быў гонар гаспадару, таму што ні адзін госць, які прыязджаў у сядзібу, не праходзіў міма партрэтнай. А гаспадары маглі гадзінамі распавядаць пра свой род, пра сваіх продкаў. Гэта былі традыцыі, калі ў сядзібу запрашалі мастакоў, і яны пісалі партрэты прадстаўнікоў гэтага роду. Прадстаўлена таго часу, гэта канец 19 стагоддзя. Вось гэтыя кнігі ў свой час мог чытаць Наполеон Орда, іх нам падарылі з фондам Нацыянальнай бібліятэкі Рэспублікі Беларусь. У нас в планах стварыць бібліятэку Наполеона Орды тут у сядзібе, таму што вы ведаеце, асобным скарбам любой сядзібы таго часу гэта былі бібліятэкі. 15 гадоў свайго жыцця ён быў мастаком-вандроўнікам. І свае працы ён ствараў, можна сказаць, больш у палявых умовах, а не в такіх ідэальных, якія прадстаўлены в нашай сядзібе. Вось тут у гэтым пакоі прадстаўлена в малюнках Наполеона Орды гэта наша малая радзіма Іванаўшчына, Моладава, Навашыцы, Іванова, Варацевічы, Магільна, Гнеўчыцы. А ў цэлым уся спадчына Наполеона Орды як мастака на сённяшні дзень складае звыш 1000 архітэктурных замалёвак, каштоўнасць якіх на сённяшні дзень ацаніць немагчыма, таму што большасць аб'ектаў, якіх у свой час замаляваў Наполеон Орда, на сённяшні дзень не захавалася. І сёння
Тільки дякуючи малюнкам Наполеона Орды ми можемо уявити, якою була наша Білорусь конца 19 століття. І не тільки Білорусь, це Росія, Україна, Польща, Литва, Латвія, Італія, Іспанія, Франція, Швеція, Австрія, Алжир, Португалія. Ось перелік тих країн, у яких в свій час побував і замалював великий наш земляк Наполеон Орда. Сьогодні в нашій Республіці Білорусь ні одне енциклопедичне видання не выходит без малюнку Наполеона Орды, потому что зачастую это одинная крыніца, до якої сьогодні можна звернутися. Малюнок Наполеона Орды. А був він ще і відомим музикою. Його спадщина як музики на сьогоднішній день складає звиш 50 музичних творів. Це польки, вальси, полонези, мазурки, більшу частку яких він присвятив своїй жонці Ірені Бухле. І на самій справі у тяжкі хвилини життя мистецтво допомагало Наполеону Орді. Земля, яку він так нестомно топтав ногами, небо, під яким любив малювати. І він покинув нам свою Білорусь, ось таку романтичну і величную, обороненную замками, костелами, палацами. І на самій справі, коли ми будемо уважливо вглядатися його праці, то можна побачити, якою була наша країна у той час, коли жив великий наш земляк Наполеон Орда. Так ось у парадних спальнях не спали. Спали господари на другим поверсе. Там была особенно мужчинская, жаночая спальня и дитячий покой. А ось тут господиня займалась своими справами. Яна читала, вишивала, приймала знайомих, сябров. І днем яна могла почивати ось на гэтым ложку. Зверніть увагу, це спеціальний ложок, який предназначений для почивання. І він кришечку коротший за звичайний ложок. Це червоне дерево, Франція і стиль еклектика. Упригожений ось таким балдахіном, який надає казочний вигляд не тільки ложку, а всьому покою. Дитячий ложок – це Германія, масив дуба, а в куточку комод. Я думаю, ви здогадались, що це і ось Франція. Ось той лоск-шик, який хотіли показати французи про предмети меблі. Ось тут ми бачимо в цьому куточку люстерка і столик – це Російська імперія, червоне дерево і стиль бароко. Самим дорогим експонатом усієї нашої експозиції з'являється ось цей куфар Кассонья. Це Італія, кінець 17 століття, масив дуба і це стиль Ренесанс. Ось як ви бачите з італійського, він переводиться як адрадже. Ванна з подогрівом. Є ще один незвичайний предмет меблі для нашого часу, ось така вуглова аптечка, де заховували ліки, лікові рослини, бачите, підвішували високо, зачиняли на ключ, щоб сюди не могли добратися діти. Але зверніть увагу, як все це пригоже, естетично оформлялось. Самовар турський, Російська імперія, стол Франція. Ну, на перший погляд, здається, вельми простий для французів. Но тільки до той пори, поки ми не звернемо увагу на ножки. Бачите, які пригожі різні ножки зроблені в вигляді лап грифона. Стол тут з масива дуба, посуд в основному кінець 19 століття. Ось це відомий набор посуду в той час, який мав назву «Ласточки». Ось це відомий майстер Російської імперії Кузнєцов. І прикладно 1880-1890 роки. Ось тут ми бачимо клеймо Кузнєцовської мануфактури. До речі, ось цей посуд нам Миколай Миколаєвич подарив. Ось тут ми бачимо ще два турських самовари. Зверніть увагу, ось це вельми рідка модель, яка має назву репка. І зверніть увагу на столик. Столешниця зроблена з суцільного листа мармуру. Ось такий шиковний буфет, який зроблений з червоного дерева. І я думаю, ви вже здогадались, що це і ось Франція. Ось той лоский шик, який хотіли показати французи про предмети меблі. Зверніть увагу на кокошник, яких великих помірів, ось морська раковина, яка служить упригожуванням. Менавіта яна і дала ось назву ось цьому стилю рококо. Є ще один цікавий експонат, ось такий переносний столик для гарбати, це Англія. І зараз у вас буде можливість побачити елемент, який був характерний тільки англічанам, і на сьогоднішній день вельми мало заховалось предметів меблі, де можна побачити ось такі ножки. Бачите, птушка тримає шар. Тут ми бачимо ще один камінний годинник і ще один підлоговий, але на цей раз уже англійський. Кінець 19 століття, до речі, нам його Миколай Миколаєвич подарив. Ось, ён нас не настроены, і у ближайший час ми не плануємо його настраювати, тому що це вельми дорога процедура, і спеціалісти нам його пропонують використовувати тільки як експонат, а не музичний інструмент. Бачите, є не дерев'яні клавіші, але верхня частка накладка зроблена, це слонова кость. Ось тут ми бачимо Наполеона Орду, фотоздимок зроблений у Варшаві у 1883 році. Помер він у 80-м зроблений, а помер він у 83-м. Син Віталь со своєю жонкою Леонтина, я думаю, ви познали, що ось ця фотоздимку і написаний портрет у портретній.
Ну вот, мы прощаемся с этим музеем Наполеона Орды. Очень гостеприимный.